Напрыканцы лютага 1984 Караткевіч сур'ёзна захварэў і 3 тыдні праляжаў у рэанімацыі. Калі яго перавялі ў агульную палату, адведаць пісьменніка прыйшоў літаратуразнаўца Адам Мальдзіс. Бадзёры і настроены аптымістычна, Караткевіч запытаўся ў сябра: «Якія навіны на Божым свеце? Можа, мой фільм бачыў?» Мальдзіс распавёў, што бачыў. Усе кіназалы запоўненыя, ля кас чэргі з жадаючых купіць білет на чорны замак Альшанскі. А ў цэлым фільм зняты, бадай што і някепска. Лепш, чым дзікае паляванне караля Стаха. Лапатуха, напрыклад, проста выдатны. А вось з выканаўцамі галоўных роляў не пашанцавала. Яны ніякія. Караткевіч заўважыў, што, мабыць, так яно і ёсць. Штосьці такое гаворыць ледзьве не кожны, хто адведвае яго ў бальніцы. Але вось яго зараз турбуе і іншае. Чаму гэта ўсе да яго з такімі сумнымі тварамі прыходзяць? Даводзіцца іх анекдотамі забаўляць. Хто яшчэ каго ўвесяліць павінен? Дарэчы, пакуль ён ляжаў у рэанімацыі, яму кашмары сніліся. Пра атамную вайну. Беларусь была падзелена прорвамі на асобныя часткі. З'явіліся людзі-мутанты. Нейкім чынам радыяцыя яму не пашкодзіла, але ў тым сне было цвёрдае адчуванне, што гэта толькі пакуль. Вітаю, сябры! У гэтым відэа будзе аналіз апошняга раману Владзіміра Караткевіча «Чорны замак Альшанскі». Паспрабуем разабрацца, чаму гэты твор такі змрошны, чаму не варта чытаць яго проста як дэтэктыў і, нарэшце, што важнага хацеў сказаць аўтар у кнізе, якую пісаў цэлых 10 год. Калі ў 1979 годзе першыя раздзелы рамана трапілі да чытача, аўтар напісаў у адным з лістоў украінскаму пісьменніку, публіцысту, дзяржаўнаму грамадскаму дзеячу Раману Іванчуку. Пачалі друкаваць новую маю псіхалогію з дэтэктывам пад назвай «Чорны замак Альшанскі». Першую частку ўжо надрукавалі ў маладосці і чэрці такія. Другую частку аднеслі на нумары 1-2 наступнага года. Каб падняць тыраж, бо, здаецца, атрымалася някепска. Думаецца, што гэта ў пэўным сэнсе цікавей за Стаха, напісанага 30 год назад. Дзікае паляванне караля Стаха, якое было апублікавана прыкладна праз 20 год пасля напісання, стварыў 19, а дакладней 18-гадовы хлопец, невядомы яшчэ аўтар. Ён запісваў эпізоды прыгодніцкай аповесці, сидзячы ў пуні на вышках, на сухой саломе, застеленай проста сялянскай посцілкай. А напрыканцы 70-х, калі на экраны выйшаў фільм па матывах гэтай аповесці, Караткевіч меў ужо свае пісьменніцкія рытуалы, якіх ён строга прытрымліваўся. У мемуарах «Доўга дарога дадому» Васіль Быкаў згадвае, як аднойчы Караткевіч, заўважыўшы, што сябр піша свой новы твор, сидзячы за хісткім столікам у доме адпачынку, сказаў, што ненавідзіць такія столікі, бо на іх нічога людскага стварыць немагчыма. Яму для ягоных твораў патрэбны быў стары, моцны дубовы стол, а таксама стос добрай паперы і свежая адпрасаваная сарочка. Тады паяўлялася натхненне, якое адно і гарантавала плён. Запісаў у сваёй кнізе ўспамінаў Васіль Быкаў. Для мяне гэтыя першыя хвіліны ледзь не найбольшая асалода ў жыцці. Метадычна раскласці на стале рэчы, чыстая папера справа, злева месца для спісанай. Сам ты толькі што пагаліўся, узяў ванну, абавязкова надзеў новую чыстую кашулю. А гэта расказвае пра сябе галоўны герой «Чорнага замка Альшанскага» Антон Косміч. І ўжо ніяк немагчыма пазбавіцца ад думкі, што Косміч гэта і ёсць альтэр-эго пісьменніка. У вобразе апавядальніка яскрава прасочваецца вобраз аўтара. І разам з тым цікава, што ў адным з лістоў, адрасаваным перакладчыцы рамана на рускую мову Валянціне Шчадрыной, Караткевіч, характарызуючы Косміча, гаворыць, што ён яму як сын, якім ён ганарыцца. Потому что он победил, мой хлопец. Потому что он действительно мог быть мне в теперешнем моем возрасте сыном. Да, он и есть мой сын. Он может. Палеограф без 5 хвілін, доктор гістарычных навук, аўтар некалькіх гістарычных дэтэктываў. Антон Косміч чалавек неабыякавы, разумны. Чым бы ён не займаўся, ён робіць усё з неймаверным натхненнем. Ён верны сябр, і калі яго найлепшага сябра Мар'яна Пташынскага забіваюць, Косміч бярэцца за расследаванне справы, хоць на пачатку прадстаўнікі органаў не бачаць у гэтым ніякага крыміналу. Неўзабаве, дзякуючы Космічу, становіцца зразумела, што злачынства ўсё ж такі было, і не адно, і нават не толькі зараз, але і даўно, больш за 300 год таму. Увогуле на тое, як падаецца канцэпцыя часу ў рамане, варта звярнуць асобную увагу. З аднаго боку ёсць мінулая, сучаснасць і будучыня. Гэта тое, што датычыць у цэлым гістарычнага працэсу. З іншага боку ёсць
нараджэнне, жыццё і смерць. 3 стадыі існавання ўсяго ў гэтым свеце. Прычым смерць не азначае канец, а толькі пачатак новага цыкла. Усё вяртаецца і бясконца паўтараецца. Нішто не знікае бясследна. Гістарычныя падзеі таксама паўтараюцца, асабліва ў тым выпадку, калі ім так і не былі засвоены ўрокі. У рамане ёсць такія словы. Хто не памятае мінулага, хто забывае мінулае, асуджаны зноў перажыць яго безліч разоў. Канцэпцыя цыклічнасці часу і бясконцага паўтарэння ўспрымаецца як наканаванасць, зачараванае кола, якое немагчыма пакінуць, пакуль не зроблены высновы і не выпраўлены памылкі мінулага. Цікава, што ў рамане часта сустракаюцца намёкі на магічную тройку. Спачатку ў рукі Мар'яна Пташынскага трапляе старадаўняя кніга, а дакладней 3 кнігі, узятыя ў адзін пераплёт. Антон Косміч спрабуе шукаць разгадку таямніц пад 3-й вежай замка. Ягоная памылка і, адпаведна, разгадка, дзе насамрэч трэба шукаць, звязана з 3-й літарай у кірылічным алфавіце. Разам са скарбамі, дакументам і архівам знаходзяцца 3 загубленыя душы, пахаваныя жывымі каханкі Ганны Гардзіславай і Валюжыніш, а таксама іх ненароджанае дзіця. Цікава, што Антон Косміч і дзяўчына, да якой у яго ўзнікаюць рамантычныя пачуцці, археолог Сташка Рэчыц, успрымаюцца як чарговае ўвасабленне на гэтай зямлі душ няшчасных закаханых Валюжыніча і Ганны Гардзіславы. І ўрэшце роўная лічбе 3 і колькасць асноўных злачынцаў у рамане. Ганчаронак Боўбель і Высоцкі Кулеш, трайныя здраднікі свайго краю. Так іх называе Антон Косміш, папракаючы Лыгановскага Альшанскага ў тым, што ён не пасаромеўся звязацца з бандытамі. З якіх Высоцкі жорсткі забойца, якому невядома пакуты сумлення. Дарэчы, справядлівае пакаранне яго спасцігае толькі ў 3-й раз. А Ганчаронак Боўбель – гэта бандыт, у якога атрымліваецца нават на некаторы час зрабіць сябе героя ў вачах іншых. Галоўны натхняльнік злачынстваў і адзін з самых цікавых і неадназначных персанажаў у рамане – лекар Лыгановскі. Ён жа апошні з роду Альшанскіх. У размове з Космічам Альшанскі іранічна параўноўвае сябе з Хрыстом між двух разбойнікаў. І ён сапраўды глядзіць на сябе як на выключную асобу. Ён жадаў бы ўплываць на лёсы многіх і многіх людзей. Галоўная яго мэта – гэта слава і ўлада. Ён не верыць у бога гуманнасці, як Косміч, а прызнае толькі сілу ўлады над людзьмі. Напрыканцы рамана Альшанскі прызнае, што, мабыць, ён памыляўся і скарыстаў свае таленты не так, як належала. Думаецца, шмат у якіх сваіх меркаваннях, поглядах, спадзяваннях я памыляўся. Мне па плячы было большае, і я ім няважна распарадзіўся. Я нібы камень у гара скрануў, і пайшла лавіна забойстваў. Шкада, што я запэцкаўся з гэтай свалатой. Адметна, што Косміч, які выкрывае Альшанскага, не прагне для яго пакарання. І калі ён даведваецца, што Альшанскі атруціўся ў турме, Косміч нават гаворыць, і ён, аднак, заслужыў забыццё. Калі Высоцкі і Ганчаронак для станоўчых герояў твора Косміча, Шчукі і Хілінскага – гэта адназначна мярзотнікі, то Альшанскі штосьці накшталт злога генія, якога цяжка судзіць і якім нават нельга не захапляцца. Косміч і не асуджае яго, але перажывае моцныя пакуты, усведамляючы, якой разбуральнай сілай можа валодаць геній, пазбаўлены сумлення. У рамане «Чорны замак Альшанскі», які часам здаецца не проста змрошным, а нават дэпрэсіўным, у самым фінале твора адчуваецца бадай што нейкае расчараванне Караткевіча ў змаганні за ідэалы гуманнасці, а таксама за тое, каб захаваць для нашчадкаў той Беларусь, якую немагчыма не полюбіць, чытаючы многія і многія яго гістарычныя творы. Не дзеля сябе, а дзеля іх, дзеля гэтага акіяна, народа майго. Такія словы гучаць у самым канцы твора, і хоць іх прамаўляе Косміч, агучваючы свае высновы на жыццё, якія ён зрабіў пасля таго, як яму давялося перажыць гэтыя неверагодныя падзеі, ўсё ж такі не пакідае адчуванне, што гэта аўтар звяртаецца да свайго народа. І гэты народ уяўляецца Караткевічу магутным акіянам, які можа ўзняць яго высока на сваёй хвалі, настолькі высока, наколькі гэта магчыма, бо ён і сапраўды годна выконваў сваю місію і зрабіў нават болей таго, што мог, але гэты ж самы акіян можа зацягнуць яго глыбока ў свае нетры. У апошняй размове з Альшанскім Косміч згадвае, што нянавісць прымусіла яго інтэнсіўна думаць і ўрэшце разгадаць альшанскую таямніцу. І хоць Косміч і сапраўды ненавідзіць тых, хто робіць гэты свет такім змрошным і няўтульным, відавочна, што моцным стымулам для яго з'яўляецца і зусім іншае пачуццё, і гэта любоў да сябра, да жанчыны, да роднага краю, да гісторыі сваёй зямлі.
І хоць і кіруецца ён у сваіх дзеяннях прагай помсты за сябра, аднак усё ж такі гэта не тая ж самая помста, якую учыняе ксёндз Леанард Жыховіч, апаганьваючы прах князя Альшанскага. Калі становіцца вядома ўся жахлівая праўда пра даўнюю гісторыю. Нянавісць Жыховіча грунтуецца на перажытай ім некалі трагедыі. У гады вайны ён страціў каханую, якую выдалі немцам іх прыслужнікі. Адметна, што ў так званага Абеля ў адстаўцы ім суседа Косміша, загадкавага персанажа Адама Хіленскага, таксама ў жыцці была асабістая трагедыя. У яго ўжо іншыя мярзотнікі адабралі жонку і сына, і ён не змог іх абараніць. Такім чынам, зямля, на якой жывуць альбо толькі забойцы, у якіх сіла, альбо толькі ахвяры, трэцяга не дадзена. Наўрад ці такая зямля можа быць утульным месцам для жыцця. Адсюль і змрочны настрой рамана. Напрыканцы снежня 1981-го Владзімір Караткевіч пачаў ліставацца з адной сваёй удзячнай чытачкай, прафесія, у якой была не зусім звычайная – акіянолаг. Масквічка Марыя Канстантінова напісала беларускаму пісьменніку ліст з падзякай за цудоўны твор «Дзікае паляванне караля Стаха». Яна сцвярджала, што аповесць літаральна выратавала яе. Твор падзейнічаў на яе лепш, чым лекі. Дзіўным чынам яна пачала менш хварэць, хоць дагэтуль у яе былі сур'ёзныя праблемы са здароўем. Затым, па прапанове Караткевіча, Марыя Канстантінова прачытала новы ягоны твор «Чорны замак Альшанскі». І, апісваючы свае ўражанні, адзначыла: «Вось толькі настрой у рамане вельмі ўжо змрочны». Караткевич патлумачыў: «Насчет горечи замка вы правы. Как же иначе? Земля, отравленная войной. Земля, на которой погибли лучшие, а осталась в большинстве, в лучшем случае, серость. Остальные либо убиты, либо с ума посходили, либо изувечены нравственно. Что же тут может быть, кроме горечи?» Напрыканцы падзей, апісаных у рамане, ксёндз Леанард Жыховіч параўноўвае Альшаны і яго ваколіцы з бермудскім трохкутнікам, дзе знікаюць людзі, гінуць іх надзеі і мары. І гэта зноў жа намёк на магічную тройку. А вось калі дапусціць большую ступень умоўнасці, то межы гэтага бермудскага трохкутніка, кладна, Альшан, Цёмны Бор, можна павялічыць і да прастораў усёй краіны, роднай зямлі. На пачатку 1984 года па краіне пракацілася непамысная хваля высакоснага года. Менавіта так, аднойчы ў размове з Мальдзісам Караткевіч характарызаваў тое, што пачало адбывацца пасля смерці Андропава. Неўзабаве пісьменнікаў пазванілі з Гродна, расказалі пра тое, што там адбыўся семінар. Абмяркоўвалі літаратуру, згадваліся прозвішчы Караткевіча, Мальдзіса, Адамовіча. І гаварылі пра іх не ў самым лепшым святле. Лезве ворагамі народа не называлі. Караткевіча, які толькі год таму перажыў асабістую трагедыю, пахаваў жонку, апошнія непрыемныя навіны вельмі ўзрушылі. У яго абвастрылася дэпрэсія, а напрыканцы лютага ён апынуўся ў рэанімацыі. Вясною, выпісаўшыся з бальніцы, Владзімір Караткевіч паступова вяртаўся да жыцця. Ён стаў часта наведвацца ў сквер каля тэатра імя Янкі Купалы. Сядзеў там на лавачцы, чытаў кнігі. А яшчэ рыхтаваўся да сустрэчы з аднакурснікамі. Летам збіраўся паехаць у Кіеў на святкаванне 30-годдзя універсітэцкага выпуску. Пакуль ён хварэў, назбіраўся шмат лістоў, на які ён збольшага імкнуўся адказаць, наколькі яму дазвалялі сілы. У маі вучні гальшанскай школы атрымалі ад вядомага беларускага пісьменніка ліст з тлумачэннем, чаму ўсё ж не варта лічыць, што гэта іх мястэчка, апісана ў рамане «Чорны замак Альшанскі». Гэта мастацкі твор, пісаў Владзімір Караткевіч. А значыць, простай фатаграфіі з вашых прыгожых гальшан, замка, касцёла і гарадзішча ў ім шукаць не трэба. Ні ў вас, ні ў альшанах брэсцкіх і нідзе. Аўтар бярэ некалькі замкаў, вёсак, старых будынкаў і лепіць з іх нешта новае, што дарэмна шукаць на геаграфічнай карце. Аднак варта адзначыць, што ў тых мясцінах, у гальшанах, што на Ашмятчыне, Караткевіч бываў яшчэ ў сярэдзіне 60-х. Здымалі там дакументальны фільм паводле яго сцэнарыя пра старажытныя будынкі Беларусі. Мабыць, штосьці магло адлажыцца ў памяці, каб потым увасобіцца на старонках рамана. Той жа вясной 84-го Караткевіч, выконваючы адзін з пунктаў падрыхтоўкі да святочнага мерапрыемства ў Кіеве, узяўся адказваць на ліст сваёй універсітэцкай сяброўкі Музы Сняжко. Яна дзялілася навінамі са свайго асабістага жыцця, а таксама прапаноўвала Караткевічу запоўніць юбілейную анкету. А я был не в доме творчества, а 3 недели лежал в реанимации. Дзяліўся сваімі невясёлымі навінамі з былой аднакурсніцай Владзімір Караткевіч.
Из новостей. Скоро можешь посмотреть в кино мою двухсерийку «Черный замок Ольшанский». Других новостей нет. Одна грусть. Привет домашним. Ввиду вышесказанного прошу извинить за задержку с ответом и ответом на анкету, в котором, кстати, и юмора будет мало, да и тот хромой. При моем состоянии не до юмора. А насчет мужества, деликатности, добросердечности и доброжелательности этого добра хватит. Оно и в отношении меня понадобится свыше всякой меры. Краткие ответы на юбилейную анкету. Пункт 15. Заключительный. Серия пикантных вопросов. Где проводишь свой отпуск и с кем? Могу проводить его круглый год, а так, лишь бы были приятные люди. А хотел бы на Канарских островах, с кем попало. Твоя слабость? Поесть, выпить, приобрести кое-что и т.п. Закусить, когда есть чем. Приобрести дружбу славного человека. Что доставляет тебе больше всего хлопот? Бегство от алиментов и слава. Твое хобби? Об этом не говорят. Давно ли и по какому поводу ты радовался в последний раз? Когда испортили очередной экранизацией очередной роман. Ты всем доволен? Кроме себя, всем. С уважением, ваш неизменный и вечный друг Владимир Короткевич.